Важная заява. Юрка Моніч – легенда, і я абсолютно сур'ёзна. Яго сувязі, палітычныя погляды, матывацыя, асабістае жыццё – усё гэта тэрыторыя дадумак. Польская выведка не ведала, хто гэта такі. Бальшавікі бегалі за Юркам па Беларусі 3 гады, а ён не толькі паспяхова уцікаў, але і зухавата здзекаваўся, забіраў у іх дабрышча і раздаваў сялянам. Калі вы не ведалі, што Моніч гэта не толькі Мікіта і не толькі пра мастацтва, ўсё нармалёва. У гэтым уся сутнасць праекта «Загляне сонца». Мы распавядаем пра важных у кантэксце беларускага наратыву асобаў, якія не вельмі падабаюцца верным нашчадкам саветаў. Таму гоу! 10 кастрычніка 1923 году, калі верыць газеце «Звязда», дык 11-го, на перагоне Крупкі Бобр, хочется сказаць курва Бобр. Бобр, курва! Я пердоль, які быдле! Прашу прабачэння, партызаны разабралі рэйкі і такім чынам спынілі цягнік, які ішоў на Маскву. Ці то Парыж-Масква, ці то Берлін-Масква, ці то Мінск-Масква. У кожным разе там былі лакшары-вагоны для дыпламатаў, а сам цягнік выконваў не толькі функцыі транспарту, але і прапаганды. Маўляў, глядзіце, у нашай новай краіне бяспечна, камфортна, клёва. У СССР можна інвеставаць, несіце вашыя бабкі. Паўтараю, сярод пасажыраў вельмі шмат важных персонаў. Напрыклад, замежныя дыпламаты з заходніх краінаў. Англічане, французы, палякі і італьянцы. Іх суправаджаюць савецкія чыноўнікі. Раптам перад цягніком разабраныя рэйкі. Той тармазіў па шпалах і ледзьве не адбылося катастрофы. У гэтай мітусне ў сярэдзіну залятаюць людзі і пачынаецца збор дабрышча. Грошаў, золата, гадзіннікаў. Напрыклад, у італьянскага дыпламата Франка Марынетці ветліва просяць $12 000. На той час проста фантастычныя грошы. Да замежнікаў трэба адзначыць, ставіліся сапраўды ветліва і зычліва. А вось савецкіх функцыянераў было загадана вывесці і даць па 40 шомпалаў па срацы. Я вам тлумачу, што гэта такое. Шомпал – металічная штуковіна для чысткі вінтоўкі. І гэта вельмі балюча. Ды яшчэ і на вачах замежнікаў. Справай кіраваў характэрны такі чувачок у скураной курцы. Гэта і быў Юрка Моніч. Нападнікі згрузілі ўсё ў павозкі, ды свалілі. Забітых не было. Зразумела, пасля гэтага выпадку у камуністаў у Маскве сракі балелі ва ўсіх сэнсах. Атрымалася не толькі публічнае прыніжэнне перад заходнікамі, але і дэманстрацыя. Краіна надалей нестабільная. Не верце ніводнаму слову гэтых камуністаў. Трэба было вырашаць праблему, і за Моніча ўзяліся. З Масквы прыслалі спецоў, і пачалося натуральнае паляванне. Моніч не толькі легенда, але і таямніца. Напэўна, такія рэчы павінны быць звязаны. На момант вышэй апісанага нападу яму 33 гады. Нарадзіўся гэты чалавек у 1890-м на Барысаўшчыне, вёска Малыя Жаберычы. Сялянская сям'я, бацька Адам нябедны, з кулакоў, 5 братоў і сястра. Усіх, на жаль, пасля заб'юць бальшавікі. На 1915 год, калі Расія ўвайшла ў вайну, атрымліваецца Юрку 25 гадоў. Моніч паспеў адвучыцца ў настаўніцкай семінарыі і нават працаваў па дыплому 2 гады. Пасля мабілізацыі у войску чалавек праявіўся аж на 2 георгіевскія крыжы. Імаверна, быў смелы і ініцыятыўны. Дэмабілізаваўся падпаручыкам, то бок малодшы афіцэр. У 1917-м нібы вярнуўся ў свае родныя Жаберычы. Пасля, у 19-м годзе, яго таксама нібыта затрымлівалі як дэзертыра чырвоныя, але той папрасіўся пассаць, даў морду ахоўніку і зваліў. Пагадзіцеся, вельмі падобна на кніжкі Пясецкага. Дарэчы, пра спадара Сергея і ракаў, які ён так пяшчотна апісваў, у нас ёсць адмысловыя выпускі. Паглядзіце, калі ласка, і падпішыцеся на канал. Безумоўна, у сітуацыі, калі гэта бяспечна для вас. Дарэчы, сам Пісецкі ведаў пра Моніча і ўзгадваў яго ў сваіх тэкстах. Яны вельмі падобныя людзі. Далей зноў туманныя штукі пра Моніча. Ці ён з самага пачатку далучыўся да слуцкай беларускай вайсковай тусоўкі, ці не. Пісалі нават, нібыта паспеў паваяваць у Врангеля, але кажуць, гэта малаверагодна, бо далёка тупа геаграфічна. А вось у польскіх легіёнах на тэрыторыі Беларусі у тым самым 19-м годзе мог і паваяваць. У кожным выпадку вядома і зразумела, што Моніч заняў антыбальшавіцкі бок пасля пачатку грамадзянскай вайны.
Калі-небудзь мы абавязкова распавядзем вам падрабязней пра слуцкі ўзброены чын. Пакуль жа скажам, што Случана сапраўды была мяцежнай і пасіянарнай, што выклікае павагу. Пік яе супраціў 1920 год. Спадар Юрка актыўны ўдзельнік. Ён быў паплечнікам Лукаша Сяменніка, камандзіра таго палка. Моніч яго начальнік штаба. Сяменнік, гэта важна, загіне ў 1921 годзе. Іх калабарацыя сапраўды доўжылася вельмі кароткі час. Фронт пасыпаўся, случакі адступілі збольшага на польскі бок. Моніч найхутчэй таксама, але пасля вярнуўся на тэрыторыю Беларусі, занятую бальшавікамі, і вярнуўся не адзін, а з сябрамі. І гэта час так званай атаманшчыны. Ва ўкраіне гэты феномен называлі махноўшчына. У Беларусі не было нейкай адмысловай фармулёўцы, але чэкісты называлі сваіх ворагаў проста бандытамі ці, напрыклад, зялёнымі, то бок ёсць белыя, ёсць чырвоныя, а вось трэці шлях – гэта зялёны. Палявых камандзіраў насамрэч была процьма. Шмат хто меў датычэнне з беларускай арганізацыяй «Зялёны дуб». Яна была каардынацыйным цэнтры ў кантакце з польскай вайсковай выведкай. Асноўная мэта – падрыхтоўка маштабнага антысавецкага паўстання. Робіш варушняк на тэрыторыі камуністаў і хуценька вяртаешся ў бяспечную Польшчу. Ці быў датычны да іх Юрка? Найхутчэй так. Важна разумець, што бальшавікі трымалі кантроль у якім-небудзь Мінску, Барысаве, Бабруйску, то бок больш-менш крупных цэнтрах. Але перыферыя яшчэ веравала. Калі ў лакацыі не стаяць савецкія войскі, то прыходзіць улада зялёных. Мясцовае насельніцтва, сялянства найперш, яшчэ не было пастаўлена на калені. Пра гэта ў нас таксама ёсць адмысловы выпуск пра калгасы, я маю на ўвазе, калі вам бяспечна, таму што мы ўсё ж такі экстрэмісцкія матэрыялы, паглядзіце яго і ўпадабайце. Дык вось, сяляне супраціўляліся ды падтрымлівалі варушняк зялёных, бо яны ўжо бачылі тых бальшавікоў. Сутыкнуліся з рэпрэсіямі, ВЧК, рабункамі, продналогам, і ім гэта, мякка кажучы, не спадабалася. Моніч дзейнічаў на Барысаўшчыне, Случчыне, Аршаншчыне, карацей шырока. Пішуць, пасля ўдалых рэйдаў на зімоўку мог сыходзіць на тэрыторыю Польшчы. І гэта абсалютна лагічна. Ну, па-перше, тупа холадна, па-другое, ўсё праглядаецца. Такое сабе для маскіроўцы. А калі цёпла, ёсць зялёнка, то бок партызаніць сапраўды лягчэй. Моніч дзейнічаў мабільна, цікава і нестандартна. Напрыклад, мог выдаваць сябе з хлопцамі за савецкіх ментоў, каб тых самых ментоў і валіць. Зразумела, без падтрымкі палякаў гэта было б немагчыма. Жанчына Моніча, якую пасля арыштавалі саветы, прызнавалася, што той меў кантакт з нейкім жондам. Жонд у шырокім сэнсе польскага ензыка, гэта испалком, выканкам. Якім жондам? Вялікае пытанне. Ці то гэта нейкія польскія сілавікі, ці маецца на ўвазе зялёны дуб, які мы пазначалі зверху, ці беларускі палітычны камітэт Балаховіча і Алексюка, ці яшчэ нешта, але, верагодна, нешта з гэтага. То бок чэл не проста сабе нешта прыдумаў і партызаніў. Тая ж жанчына ў паказаннях казала, маўляў, Моніч быў польскім палкоўнікам. Гэта напісана у нас у дужках, таму што, незразумела. Але, і незразумела, і таксама не адпавядае рэчаіснасці. Ёсць польскія докі. Там чырвоным па беламу напісана «афіцэра з такім прозвішчам» не існавала. Ну а сам факт пасля круціла савецкая прапаганда, бо ім гэта было патрэбна і карысна, каб даказаць, што той, натуральна, паляк, вораг, то бок. Сакрэтам доўгай жывучасці атрада Моніча, это 21-24 гады, лічыць акурат абмежаванасць кантактаў з іншымі палявымі камандырамі і партызанскімі групамі. Аўтаномнасць. У чэкістаў, як паведаміў мне наш гістарычны рэдактар, былі такія папулярныя разводкі. Прыязджае ў атрад нейкі тыпу эмісар захаду, сам у мундзіры, весь такі ветлівы і гатовы ўдзельнічаць. Усіх ведае, усім раздае нейкі там медалі, але пры гэтым все разведае, потому што ён агент і усіх з групы хутка забіваюць праз некаторы час. Монічу, відаць, такое было нецікава. Асаблівасцю партызанкі Юркі была любоў падзяліцца адабраным у бальшавікоў з сялянамі. Калі не грашыма, то тканінай, вопраткай, гаспадарчымі прыладамі, бо ў той час панаваў натуральны абмен. Усё можна было памяняць на хлеб. Важна адзначыць, Моніч агітаваў сялянаў за Беларусь і супраць СССР. Гэта прызнавала і савецкая прэса. Прычым не за Польшчу, а за Беларусь. Важны момант. Звычайны бандыт нікога не агітуе, бо навошта? Яго цікавіць толькі рабунак і бабкі, як вынік паспяховай сваёй працы. Тут жа быў ідэалагічны фактар і тэма падрыхтоўкі паўстання для здабыцця незалежнасці. Ніякай дакладнай колькасці атраду не было і не магло быць, бо ў розныя часы розныя лічбы, ад 50 до 300, скажем так.
У ўзбраенні рэвальверы, ручныя гранаты, вінтоўкі. Генеральна кантралявалі раён Крупак, але дзейнічалі шырэй па колішняй Менскай губерніі. Методыка забойства савецкіх актывістаў, агітацыя і падрыхтоўка да будучага паўстання, псавання савецкага майна. Напрыклад, падпалы лесу, які рыхтаваўся на сплаў і продаж. Рабункі цягнікоў, яны былі рэгулярнымі, то бок людзі заходзяць у Барысаве, а ўжо далей па дарозе дастаюць зброю, спыняюць весь склад, беруць, што трэба, і выходзяць. Была на Крупшчыне доўгі час легенда пра монішавыя косы, так званыя. Тыпу, у адным з вагонаў, які трапіў партызанам, былі косы, звычайныя траву касіць. То іх перагрузілі на падводы і па вёскам раздалі людзям бясплатна. Тыпу, бярыце і карыстайцеся. Таксама такім жа самым чынам раздавалі і муку. Адсюль і легенда ці сапраўдная тэма пра Робін Гуда і любоў мясцовых. Некаторыя, маўляў, дзякуючы яго такім падарункам і перажылі цяжкія гады. Да сялян кажуць, Моніш заходзіў на вяселле, размаўляў, яго ведалі і паважалі. Гэта такая альтэрнатыўная ўлада, а па сутнасці рэальная, бо бальшавізм у тыя гады, нагадваю, на Барысаўшчыне працаваў толькі ў выглядзе карных экспедыцыяў ЧК. А так савецкія законы і сістэма не каціраваліся вельмі шырока. Меў Моніч, кажуць, і пачуццё гумара. Мог зайсці ў мястэчка, узяць выканкам, даць люлей камуністам, а пасля разняволена сесці на фотэль і набраць адтуль па катушцы Менскае ЧК. Алё, алё, гэта Моніч, вашым тут толькі што далі прасрацца, пака цалую ваш Моніч. Або іншы выпадак. Зрабіў морду кірпічом, зайшоў у нейкі там аддзел міліцыі, прадставіўся чэкістам, забраў докі справы, якую на яго самого і яго людзей завялі, ну і прачытаў спакойна і выйшаў. Тут, канешне, можна сказаць, што гэта нешта легендарнае, нешта нават паэтычнае і рамантычнае, але вельмі чытаецца зухаваты стыль, і які быў яму характэрны. Канешне, бальшавікі ўсё гэта фарбавалі чорнай прапагандай. Рабункі, забойствы, гвалты, мора самагону. Маўляў, у такіх вясёлых умовах жыла банда Моніча, агента другога аддзелу польскага генштабу. Нібыта той безлітасны, п'яны, наводзіў перапалох на жыхароў Аршанскай і Барысаўскай акруг. Савецкія ідэолагі ціснулі на тое, што Моніч і яго паплечнікі не даюць спакойнага жыцця звычайным людзям. Ну, насамрэч, мы ведаем, што партызаншчына – гэта спрэчная тэма, таму што не заўсёды гэта было на карысць простым сялянам. Але ці было тут такое, я не ведаю. І вось савецкія ідэолагі праз гэта аднойчы нават узгадалі рабаванне цягніка са стартавай часты нашага сённяшняга відоса. У тэксце аднаго артыкула пісалася пра адабраныя ў пасажыраў прыгожыя радыкюлі і папернікі. Это гаманцы з бабкамі. Але ахвярамі бандытаў чамусьці па тэксту ўсё адно праходзілі сялянамі. І вельмі цікава, дзе прыгожыя радыкюлі і скураныя гаманцы, і дзе сяляне. На сваё дзесяцігоддзе савецкая міліцыя выдала цэлую кніжку, ну, сабе ж прысвечаную. Там знайшлося фота забітага Моніча. Мы яго крыху заблюрым, каб не траўмаваць вашу псіхіку. Але глобальна гэта голае цела з вельмі моцна пабітым тварам. Так, Моніча заб'ют у 1924 годзе, у траўні 23 числа, то бок акурат 100 гадоў таму. Пасля нападу Моніча на цягнік з дыпламатамі ў Маскве запетушыліся, знялі мясцовае кіраўніцтва сілавікоў, прыслалі дасведчаных чэкістаў з Масквы, бо хваляваліся, што Моніч мог мець на Міншчыне сваю агентуру сярод мясцовых ментоў. Аблаву правялі па вёсках у раёне нападу. Рабілі так, акружалі вёску, усіх даставалі, шукалі рэчы ці нейкія намёкі на ўзятыя ў цягніку прадметы. Забівалі на месцы, бралі ў палон. Па выніку, у лютым-сакавіку 24 года на Барысаўшчыне асудзілі недзе каля 70 і мужикоў і жанчын. 70 чалавек і мужикоў і жанчын. З іх 22 прыгаварылі да расстрэлу. Там цікавы сацыяльны партрэт, кажа наш гістарычны рэдактар. Ад барадатых дзядоў-сялянаў, якія дапамагалі партызанаў, да саміх байцоў Моніча. То бок, калі паглядзець на лаву падсудных, там быў зрэз беларускай тагачаснай правінцыі. Простыя мясцовыя людзі. Гэта важна, бо гэта і ёсць народная падтрымка. Судзілі па сутнасці народ, беларускага селяніна. Але лідар і яго касцяк заставаліся на волі. На самого Моніча у выніку выйшлі праз правакацыю.
Крышачку романтычная гісторыя, як усё, што з ім звязана. У мястэчку Зэмблін, 15 кіламетраў ад Крупак, жыла юркава жанчына. Звалі яе Аўдоцця. Да яе сватаўся чырвоны камандзір па прозвішчу Корзун. А тут з'явіўся яго нібыта калега Шпакоўскі. І неяк яны сустрэліся, нібыта пасварыліся, і Шпакоўскі гэтага Корзуна расшмаляў, а сам зваліў у лес. Аўдоцця распавяла Монічу пра гісторыю. Ёсць, маўляў, такі смелы і годны чалавек, хаваецца ў лесе. Моніч, добрая душа, яго да сябе ў атрад і запрасіў. Высветлілася, што гэта ніякі не Шпакоўскі, а чэкіст з Мінску з прозвішчам Крыкман. Тут, канешне, цікава, што бальшавікі не пашкадавалі свайго афіцэра для аператыўных патрэбаў. Ну і далей ужо гэты аператыўнік пас справы Моніча, а ліквідацыя стала пытаннем часу. Аператыўная гульня цягнулася некалькі тыдняў. Наконт смерці зноў таямніцы, легенды і дадумкі. Чэкісты нібыта акружылі хутар 3 кольцамі і ранілі Юрку. Той нібыта прарваў 2 кальца вось гэтага атачэння, пакуль не ўпаў. І ў целе пасля знайшлі ажно 12 куляў. Ну, крышачку падобна на міфы древняй Грэцыі. Іншая версія, Юрку забілі стрэлам у шыю. Але на твары засталіся сляды збіцця, вельмі моцныя. Хіба яго дабівалі прыкладамі. Гэта больш празаічна і больш падобна на праўду. Тым больш цела Моніча вазілі на апазнанне палонным партызанам-паплечнікам, каталі яшчэ па вёскам для прапаганды. Месца пахавання невядомае. Прыблізна на месцы гібелі пасля, это ўжо 90-е гады, 2000-е, паставілі крыж, каб неяк зафіксаваць павагу. Сям'ю, натуральна, вымардавалі. Бацьку ў 1926 годзе забілі. 5 братоў, сястру таксама. То бок да другой сусветнай вайны ніхто не дажыў. Род тупа выгас. Персанаж, пра якога мы сёння размаўлялі, безумоўна, варты і кнігі, і фільма, і помніка. Але для фактуры нам патрэбны дакументы з архіву КДБ, а не толькі публікацыі звязды і ментоўскіх зборнікаў, каб зразумець, дзе легенда, дзе паўпраўда, а дзе праўда. Агулам жа Моніч толькі вяршыня айсберга той мяцежнай Беларусі, якая віравала ў 1920-х. Шмат выпадкаў і імёнам збольшага забітых і забытых. Савецкая прапаганда вельмі пастаралася, каб той эпізод неяк згладзіць. Бо як так свае мясцовыя людзі, тым больш сяляне, херачаць савецкую ўладу. Для гэтага прыдумалі тэрмін бандытызм. Ну і па тыпу ўсё гэта справакавалі замежныя выведкі. У СССР пісалі пра гэта кнігі, здымалі кіно. Вельмі яскравы прыклад «Белое солнце пустыни» і «Свадьба в Малиновке». Быў яшчэ такой свой среди чужих, чужой среди сваіх. Там нават ёсць сцэна з грабяжом цягніка. Хацелі паказаць усіх праціўнікаў савецкай улады крымінальнікамі, п'яніцамі і бандытамі. Ну, а класныя пацаны — гэта таварыш Сухаў і Пятруха. Я скажу вам шчыра, што даўно не пераглядаў і, напэўна, не буду пераглядаць там «Белое солнце пустыни», і ў меня вельмі нейкія такі цёплыя дзіцячыя ўспаміны пра гэтае кіно, але пакуль мы рыхтаваліся, з'явілася вельмі рацыянальнае пытанне. Незразумела, а што гэтыя класныя чувакі, ну, таварыш Сухаў, робяць не на сваёй зямлі. І мне падаецца, гэта сутнасць, і гэта вельмі важна. Паводле газеты «Звязда», якая апісвала суд над паплечнікамі Моніча, яшчэ да яго гібеля, той быў пасланы Польшай для падрыхтоўкі паўстання для аднаўлення незалежнасці Беларусі. Паўстанне мела тое выбухнуць роўна 100 год таму, вясной 1924 года. Але яшчэ да таго Моніч прыняў свой апошні бой і быў забіт. Нагадваю, мы канал «Загляне сонца». Нагадваю, што нейкі суд нейкага там цэнтральнага раёна горада-героя Мінска прызнаў нас экстрэмісцкімі матэрыяламі. Таму вельмі асцярожна. Калі вы ў бяспечным становішчы, калі ласка, адлайкайце нас, упадабайце, то бок гэты відос, пастаўце каментар і падпішыцеся на канал. Ну і давайце беларусець разам. Пакуль.